Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Мы не выбираем, калі і дзе нам нарадзіцца. Значыць, твае сілы, тое, што табе дадзена, патрэбнае менавіта гэтай эпосе і гэтаму месцу. Просто трэба пастарацца аддаць як мага больш. Вось і раблю, што магу, пішу. Прызнаецца моя сённяшняя суразмоўца, паэтэса, празаік, драматург, літаратурны крытык, журналіст Людмила Рублеўская. Вітаю вас, Людмила Івановна. Дозвольте привітатися з шановними глядачами, ще раз з вами. Дякую за запрошення. Людмила Рублеўская, паэтэса, празаік, драматург, літаратурны крытык, журналіст. Нарадзілася ў Мінску, ў сям'і служачых. Чытаць навучылася ў 3 гады. У дзяцінстве часта здымалася ў масоўцы ў кіно, у тым ліку ў фільме «Брама неўміручасці». Дэбютавала вершам у газеце «Знамя юнасці». Людмила Рублеўская скончыла мінскі архітэктурна-будаўнічы тэхнікум, вучылася ў літаратурным інстытуце ў Маскве, затым перавялася на філфак БДУ. Працавала ў часопісе «Першацвет», газетах «Наша слова», «Літаратура і мастацтва». Зараз аглядальня газеты СБ «Беларусь сегодня». Аўтар шматлікіх раманаў, аповесцей, драматычных паэм, зборнікаў паэзіі, кніг для дзяцей. Яе творы перакладзены на многія мовы свету. Людмила Рублеўская лаўрэат нацыянальнай літаратурнай прэміі, прэміі Францішка Багушевіча, прэміі «Кніга года», «Залаты апостраф», «Залатое пяро», уладальнік медаля Францыска Скарыны. Я нарадзіўся ў Полацку, вы нарадзіліся ў Мінску, мы гарадскія жыхары. І, канешне, для нас, можа быць, у меншай ступені літаратура была вось тымі роснымі сцяжынамі, басаногім дзяцінствам і так далей. Калі гаварыць пра літаратуру, якую вы пішаце, безумоўна, тут прысутнасць Караткевіча і прысутнасць таго, што мы гаварылі, адчуваецца. Ну, безумоўна, так. Я сапраўды ў адрозненне ад большасці беларускіх пісьменнікаў, якіх мы вучым у школе, нарадзілася ў горадзе. Для мяне не было натуральна ў гэтым нічога выключнага. Горад, моя малая радзіма, больш за тое, я часам жартую, што моя малая радзіма – гэта Кальварыя. Гэта адна з нешматлікіх мясцінаў горада, якая захавала то, што называецца дух горада, захавала дух гісторыі. І я з маленства просто памятаю тое незвычайнае адчуванне, калі блукаеш па вузкіх сцежках паміж старых магіл, калі бачыш на надмагільных камянях такія вілягурыстыя, трохі шляхецкія прозвішчы, калі бачыш руіны капліцаў, калі ты прыдумваеш свае гісторыі, гэтыя старыя дрэвы, вараннё, якое свой горад утварыла ў голлі гэтых дрэваў, усё гэта я пасля перанесла ў свае творы. Ну, это я калі читаю, я бачу эту Кальварыю і бачу гэтыя сцяжыны, бачу гэтыя цені, гэту магію такога старажытнага горада, можа быць, у нечым нават, ну, скажем, калі не пакрыўдзіцеся, нават у нечым прыдуманага. Ну, тым сутнасць літаратуры. Мы міфатворцы. Ніхто мяне не пераканае, што для чалавека факт важней, чым міф, чым вера, надзея, каханне. Безумоўна, я ўсё жыццё свядома змяняю рэальнасць з дапамогай сваёй фантазіі. Я ствараю той свет гістарычны, тую сваю, можа быць, Беларусь, у якую хачу, каб паверылі іншыя. Як я ў свой час паверыла ў Беларусь Владзіміра Караткевіча, Беларусь высакародную, шляхецкую, рыцарскую, Беларусь з Юрасём братчыкам. Романтычную, так. Я стараюся знаходзіць рэальныя факты пра забытых персонаў, пра незвычайныя падзеі і вось ужо, канешне, на гэтых фактах я выбудоўваю, можа быць, нешта міфалагічнае. Вашымі словамі, тое, што вы сказалі, ёсць цытата. Беларуская гісторыя такая ж багатая на неверагодныя сюжэты, як гісторыя любога іншага еўрапейскага народа. Толькі мы больш забылі і ад нас больш схавалі, забралі. А вось адшукаць гэтыя багацці, якія схавалі, як іх адшукаць? Трэба толькі
толькі захацець, толькі зажадаць. Ведаеце, мы сябравалі з старэйшым пісьменнікам Максімам Лужаніным. Это адзін з маладнякоўцаў, звышэнцаў з таго легендарнага пакалення, якое прайшло ў ГУЛАГ, якое захавала такую прыгожую, вельмі спрадвечную беларускую мову, стварала новую літаратуру. І ён нам гаварыў часта: вы не разумееце, як вам пашанцавала. Вы ўжо цяпер маеце беларускія энцыклапедыі, беларускія слоўнікі, беларускія даведнікі. У наш час гэта нічого не было, мы толькі маглі марыць пра гэта. Зразумейце, што вы ўжо нікуды не дзенецеся, гэта ўжо ўсё ёсць, все адшукана, все зафіксавана. Я падтрымліваю тое, што вы сказалі, ёсць літаратура, ёсць уже напісаная, ёсць выдадзеная, ёсць у музеях, ёсць тое, што ўжо мы знайшлі. Ну, беда, што вот гэта мы не цэнім, не заўважаем. І, канешне, ні ў якім выпадку нельга перапыняць пошукі. Таму што я паўтару, што не адкрытага больш, чым адкрытага. Але нашы папярэднікі, слаўныя папярэднікі пазначылі шлях, па якім мы можам ісці і працягваць гэтыя адкрыцці. Для мяне вялікай школы была праца з маім суаўтарам, выдатным архівістам і гісторыкам Віталём Скалабанам. Я хацеў якраз пра гэта сказаць. Ён мяне навучыў працаваць якраз з дакументамі. Я памятаю, як пачыналіся нашы архіўныя даследаванні. Можа быць, з нейкай невялічкай паперкі, якая гадамі ляжала, дзесяцігоддзям ніхто на яе ўвагі не звяртаў. Мы бралі гэту паперку і спрабавалі зразумець, рэканструяваць, як яна з'явілася, што за ёю стаіць. І тады цягнуліся такія нітачкі ў мінулае, адкрываліся такія незвычайныя гісторыі, і удавалася вярнуць у агульны ўжытак вельмі шмат забытага. Гісторыі, канешне, незвычайныя, нават, я ж кажу, з даступных крыніцаў, таму што звесткі па-рознаму падаюцца, нават не то, што па-рознаму трактуюцца, а яны адрозніваюцца між сабой. І вельмі для мяне самы такі кайф, як для аўтара гістарычных эсэ, калі я знаходжу такія розныя, супрацьлеглыя нейкія звесткі, я іх супастаўляю, спрабую зразумець, а як жа яно было насамрэч. А не баіцеся, што вы выдумалі гэта? Выдумываю я ў мастацкіх творах. Калі я пішу эсэ, я спасылачкі даю, я кажу, дзе я што ўзяла, і я ніколі не сцвярджаю, я даю гіпотэзы. Як магло быць? Магло быць так, магло быць гэтак. Вось калі я ўжо пішу мастацкія творы, асабліва авантурна-прыгодніцкія раманы, вось тут ужо свае законы. Вот у наш час, калі сапраўды Караткевіч і такая рамантычная прыгодніцкая літаратура, гэта быў бум. Сёння, на мой погляд, гэта крыху саступае. Вот сённяшнія маладыя, яны больш такія не прагматыкі, яны больш такія рэалісты. І вот этот, скажем, постмадэрнізм, нейкія, так сказать, іншыя рэчы, значыць, яны ўжо далей ад Караткевіча, далей ад, можа быць, прыгодніцкай такой рамантычнай літаратуры. Як вы лічыце? Літаратурнае зацікаўленне, літаратурная мода мяняецца проста хутчэй, чым калісьці, так. Але насамрэч я бачу, што не страчана цікавасць да романтычнага гістарычнага жанру, просто гэты жанр змяніўся. Ён не супрацьпастаўляецца постмадэрнізму, ён сінтэзаваўся. І тое, што пішуць сённяшнія маладыя на тую ж тэму, там просто утрымліваецца і постмадэрнізм, і романтызм, і там і гістарычны роман, элементы фэнтэзі, элементы дэтэктыву. Цікавасць не зменшылася. Вось глядзіце, з апошніх навінак тое, што маладыя напісалі, Ксенія Шталенкова, аўтар падлеткавага фэнтэзі, вось зараз напісала вельмі цікавы гістарычны дэтэктыў «Справа аб крывавых дукатах». Другая наша выпускніца, Зараслава Камінская, напісала пра Алену Кіш. І таксама это не ў чыстым выглядзе дэтэктыў, это не ў чыстым выглядзе баяпік. Гэта сінтэз, зноў сінтэз. То есть гэта гісторыя Алены Кіш, прычым такая фэнтэзаваная і сучаснасць. Поэтому просто трэба зразумець, што ў чыстым выглядзе жанраў практычна не засталося. Галоўная моц уздзеяння, той пасыл, які закладзены ў гэтую кнігу, дзе-то спрацоўвае.
Пра што мы пагаворым яшчэ, тое, што вельмі важна. Я цытату вашу прывяду, што мову я вучу ўсё жыццё, гэта жывая стыхія, якая развіваецца, якая жыве цяпер і на асфальце, набываючы новыя адценні. Я імкнуся вярнуць у яе як мага больш забытых скарбаў. А як вы скажаце вот тое, што мова сапраўды развіваецца, што з'яўляюцца новыя словы, і некаторыя гавораць, мы такую мову не вучылі ў школе. Гэта не беларуская мова. Мова рэальна жывая. Яна развіваецца і сама ачышчаецца, сама вырашае, што прымаць у сабе, што не. Да, што прыжывецца, так сказать. Безумоўна, поэтому мяне не напружваюць нечыя эксперыменты з мовай. Калі гэта не жыццяздольна, Яно адпадзе. Оно адпадзе. Я стараюся працаваць, ведаеце, са старымі кнігамі, з нейкімі этнаграфічнымі зборнікамі, з мемуарамі. Ой, колькі там слоў можна знайсці, сакавітых, прыгожых. Які абсалютна можна ўжытку якіх можна ўжываць ўжыць і скажаш, што гэта ты сёння вот зараз прыдумала, гэта постмадэрнізм. А калі была вот эта усеагульная дыктоўка, для якой узялі урывак з майго яшчэ не надрукаванага раману «Авантуры вырвіча з банды чорнага доктара», я туды свядома, я там пакінула слова «цікавосткі». Это новое слово, новое, так. Да. И, мабуть, то и сё, з таких мовных рыгарыстаў так покрывіў. Мы такое не вучылі ў школе. Так. Тым не менш, а хай будзе. Хай это слово пойдзе далей. Чаму не? Ну і, канешне, некалькі слоў літаральна, вось паколькі вы літаратурны крытык, вот якія тэндэнцыі вы заўважаеце вот развіцця нашай літаратуры? Безумоўна, тое, што усе з'яўляюцца пісьменнікамі у інтэрнэце, оно ўплывае на стыль. Ёсць тут станоўчы ўплыв, адмоўны ўплыв. Адмоўны, это, канешне, што страчваецца само паняцце стылю, то есть маруднага чытання. Людзі развучваюцца атрымліваць насалоду ад самога тэксту, ад стылю пісьменніка, ідуць за зместам, за інфармацыяй. А у самой мове там ёсць свой гедонізм, як гэта гучыць, як эта фраза складзена. Вот гэта, на жаль, страчана. Безумоўна. Людмила Івановна, я прашу прабачэння. Вот кожнаму госцю мы придумали кароткі такі вот, ну, апытальнік. Я попрошу вот на тыя пытанні вас адказаць. Што такое патрыятызм? Это может быть только вера, надея, любовь. Любовь до свайго. Прымаецца. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Кнігі па беларускай гісторыі, вот я асабіста вельмі шмат узяла ў кнігах нашага вялікага навукоўца, легендарнага ўжо Адама Мальдзіса. І вось Беларусь у люстэрку мемуарнай літаратуры 18 стагоддзя, это твор, на якім базаваўся Караткевіч, адкуль вельмі шмат беру я. Што зараз вы чытаеце? Зараз я чытаю тое, пра што я пішу рэцэнзіі. Гэта кніга Маргарыты Латышкевіч. Кніга перакладаў кітайскага паэта Сушы. Дарэчы, адным з перакладчыкаў, якой з'яўляецеся вы. Вось гэта сёння ляжыць у мяне на пісьмовым стале каля кампутара. Ваш любімы беларускі пісьменнік? А хто-нибудь сумняецца, што я назову Владимира Караткевича? А, яшчэ, канешне, Віктор Шніп, таму што ён проста любімы. Это мой муж, паэт Віктор Шніп. Што для вас родная мова? Ну, мы пра мову много гаварылі, так што коротка. Это мова майго сэрца. Дзякуй. Сёння госцей моей была паэтэса, празаік, драматург, літаратурны крытык, журналіст Людмила Рублевская. Дзякуй вам за гутарку. Я думаю, што будзем сустракацца і будзем гутарыць яшчэ, таму што тое, пра што мы гаварылі, пра гэта можна гаварыць бясконца. Ну, згодна. Дзякуй.